шмат ужо Польша зрабіла, каб выратаваць Анджэя Пачобута і дбаць, канешне, пра іншых палітзняволеных. Можа, нават калі былі нейкія дамоўленасці па вызваленні Анджэя, то рэжым не ідзе на гэтыя саступкі. Можа, маеце нейкія інсайды, чаму рэжым не ідзе на саступкі, калі Польша сапраўды ўжо зрабіла досыць шмат? Таму што рэжым хоча, каб Польша зрабіла яшчэ больш, каб паехаў, напрыклад, міністр Сікорскі, скажем так, на паклон да Лукашэнкі і забірайце свайго Пачобута. Але гэта не стаўленне свабоднай Польшы да людзей. І яны разумеюць, што Лукашэнку трэба легітымізацыя, яны вось такім чынам хочуць паказаць, што мы тут скланілі Польшу да вось гэтых саступак. Яны не думаюць у нейкім чалавечым трэку. Але ж у Польшы і іншых краін Еўразвязу ёсць свая годнасць, яны разумеюць, што Лукашенко гэта не проста пра вызваленне людзей. Лукашенко гэта пра небяспеку, гэта пра маніпуляцыі, гэта пра трыманне нашых еўрапейскіх саюзнікаў у пастаянным стрэсе і за ядзернай зброі, за тое, што Беларусь, рэжым служыць Расіі. І таму тут пытанне больш глобальнае. Канешне, вызваленне людзей гэта прыярытэт, гэта жыцці, але ж мы павінны дбаць і пра сістэмную змену